Больш за 1,5 стагоддзя таму ў Маладзечні з'явілася настаўніцкая семінарыя. Яна стала адной з першых устаноў у расійскай імперыі, дзе рыхтавалі народных настаўнікаў. Яна з'явілася на месцы былога манастыра юніатаў і за паўстагоддзя выхавала тысячы адукаваных людзей. Чым жылі і што вывучалі маладыя семінарысты? І якая гісторыя была ў семінарыі? Мяне зовут Наста, гэта палатно, і сёння я расказваю пра маладзечынскую семінарыю. Маладзечынская настаўніцкая семінарыя з'явілася пасля паўстання Кастуся Каліноўскага, калі расійскія імперскія ўлады пачалі праводзіць палітыку русіфікацыі на беларускіх землях. Вучэбную установу вырашылі адкрыць у былым будынку трынітарскага манастыра, бо там раней працавала дваранскае вучылішча і прагімназія. У часы паўстання 1830-31 гадоў дваранскае вучылішча ў Маладзечні далучылася да яго. У паўстанні ўдзельнічалі і вучні, і настаўнікі, а наглядчык вучылішча выдаваў паўстанцам грошы. Падчас паўстання ў горадзе адбылася эпідэмія халеры, а затым расійскія войскі занялі Маладзечны і арыштавалі амаль усіх настаўнікаў і навучэнцаў за мяцеж. Пасля гэтага ў вучылішчы заставаліся толькі два настаўнікі. Праваслаўны святар Андрэй Барычэўскі, які выкладаў рускую мову, і ксёндз Кардашэўскі. З таго часу да навучальнай установы расійскія ўлады адносіліся з падазрэннем. У настаўнікі пачалі браць толькі людзей з праваслаўным веравызнаннем, але гэта кепска адлюстравалася на агульным настроі вучылішча. Вось як пра гэта пісаў апошні дырэктар маладзечынскай семінарыі Ярушевич. Набрать порядочных учителей стало трудно, а плохие учителя совершенно не считались ни с начальством, ни с законом. 15 июня 1833 года попечитель округа впервые посетил Маладзечинское училище. И два учителя не смогли представиться попечителю, так как накануне они подрались при учениках. Учитель С подбил учителю Р его единственный глаз. Ужо ў 1860 годзе дваранскае вучылішча пераўтварылі ў 5-класную прагімназію. Па сутнасці нічога не змянілася, толькі да адукацыі атрымалі доступ мясцовыя праваслаўныя дзеці. Аднак гэта не вельмі паўплывала на настроі навучэнцаў, бо яны ўсё роўна падтрымлівалі паўстанне Каліноўскага. Маладзечынская настаўніцкая семінарыя адкрылася 25 чэрвеня 1864 года. Семінарыя стваралася як установа для падрыхтоўкі настаўнікаў пачатковых народных вучылішчаў. Яе ініцыятарамі былі ўплывовыя дзяржаўныя дзеячы расійскай імперыі, якія выступалі за русіфікацыю беларускіх тэрыторый: князь Александр Шырынскі-Шахматаў, граф Міхаіл Мураўёў і Мікалай Авінарыус. У першыя часы існавання семінарыі навучанне там працягвалася толькі 2 гады. Прымалі хлопцаў ад 17 гадоў, пераважна праваслаўных дзяцей сялян. У межах навучальнай праграмы выкладалі закон Божий, рускую і царкоўна-славянскую мовы, арыфметыку, педагогіку, геаметрыю, чарчэнне, гісторыю, геаграфію, рамёствы. Навучэнцы займаліся рознымі рамёствамі, ад пляцення кошыкаў і сталярнага майстэрства да мэблі і такарнага майстэрства. Пры семінарыі быў вялікі ўчастак, але сельскую гаспадарку на ім атрымалася наладзіць толькі ў пачатку 20-го стагоддзя. Спачатку там спрабавалі вырошчваць хмель, фрукты, але ўсе спробы былі няўдалымі і доўгі час зямлю здавалі проста ў арэнду. Да 1879 года ў семінарыі не было інтэрната. Навучэнцы жылі групамі на кватэрах, у якіх побыт забяспечвалі ўладары гэтых кватэр. Кватэры маглі наведваць настаўнікі, але гэта адбывалася рэдка. Прадукты семінарыстам дастаўлялі семінарскія пастаўшчыкі, калі яны былі стыпендыятамі, а іншыя прывозілі прадукты з дому ці набывалі ў Маладзечні. За парадкам у кватэрах глядзелі днявальныя, а за паводзінамі вучні старэйшых класаў. Падчас экзаменаў цэлая кватэра сыходзіла жыць куды-небудзь на рэчку. Там жылі, лавілі рыбу, варылі юшку і кашу, а на экзаменах ішлі ў семінарыю. У 1870-е годы ў семінарыі ўвялі форму. Гэта была чырвоная касаваротка, сінія шаравары і паўшубак. У 1879 годзе пры семінарыі з'явіўся інтэрнат.
Аднак умовы там былі цяжкія. Вядома, што восенню 1885 года за холаду навучэнцы самавольна занялі сталовую пад спальню. Будынкі інтэрнатаў неаднаразова гарэлі. Апошні пажар адбыўся ў 1911 годзе. Тады ж згарэў і апошні. Семінарыстаў часта каралі за дысцыплінарныя парушэнні. Як правіла, саджалі ў карцар максімум да 6 гадзін. За 50 гадоў існавання семінарыі з яе выключылі 72 навучэнцаў. Аднак часцей правіннасці замоўчвалі ці разглядалі на педагагічным савеце. Напрыклад, 22 чалавек ругалі за гульні ў карты. 16 каралі за піццё алкаголю, 14 за палітычную недабранадзейнасць, а за ўсе часы працы семінарыі галоўным болем была цяга навучэнцаў да гульні ў карты. Настаўнікі ў семінарыі часта мяняліся, бо сама установа знаходзілася на перыферыі расійскай імперыі, таму праца там не лічылася прэстыжнай. Часцей за ўсё ў семінарыі змяняліся настаўнікі рускай мовы. У сярэднім настаўнік, які скончыў універсітэт, працаваў там не больш за 2 гады. За 50 гадоў існавання семінарыі яе скончылі больш за 2000 чалавек. Сярод выпускнікоў былі вядомыя настаўнікі, грамадскія дзеячы, пісьменнікі, спевакі і вайскоўцы. З часам семінарыя пашырыла магчымасці. У 1870 годзе навучанне стала 3-гадовым. Дадалі новыя прадметы ў праграму і настаўніцкія пасады. У 1907 годзе семінарыя перайшла на 4-гадовую праграму. З'явіліся курсы па псіхалогіі, фізіцы, гісторыі і педагогіцы. У семінарыі існавала бібліятэка, музей, сімфанічны аркестр і хор пад кіраўніцтвам Крачкоўскага. У 1870 годзе пры семінарыі заснавалі метэаралагічную станцыю. Яна месцілася на званіцы, але з-за недакладнасці падлікаў і назіранняў яе закрылі ў 1887 годзе. У гэтым жа годзе стварылі спецыяльную станцыю, дзе назіранні праводзіліся больш прафесійна. Выкладчыкі і навучэнцы актыўна займаліся фалькларыстыкай, збіралі легенды, даследавалі археалагічныя помнікі. У гады Першай сусветнай вайны семінарыя была эвакуяваная ў Смаленск, і ў 1920 годзе яна скончыла сваё існаванне. Дагэтуль у Маладзечні знаходзіцца будынак семінарыі на тэрыторыі Маладзечынскага станкабудаўнічага завода. Дзякуй, што былі з намі, гэта палатно. Калі вам спадабалася гэта відэа, абавязкова стаўце падабайкі, пішыце каментарыі і расказвайце пра нас сябрам.